Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! У студыі Павел Каралёў і мы пачынаем чарговы выпуск цыклу перадачаў Сябры Божай радасці. Мы ўжо прыгадвалі з вамі каталіцкіх дзячоў, прыгадвалі праваслаўных, прыгадвалі светскіх асобаў, надышоў час прыгадаць братоў пратэстантаў. І сёння я распавядаю пра даволі цікавага і вядомага дзеяча, але ён вядомы для тых, хто цікавіцца беларускай культурай, гісторыяй, пытаннямі рэлігіі, а для многіх, магчыма, гэта імя прагучыць упершыню. Гэта Лука Дзекуць-Малей. Цікавы чалавек, бо ён фактычна і грамадскі дзеяч, і пастар, і евангеліст. І пра яго казалі, такія выслоўі, казалі, што ён фенаменальны місіянер, а таксама брэсцкі бацька беларускай Бібліі. Прыгадаем галоўнае ягонае дасягненне, галоўны ягоны поспех, які важны для нас усіх. Бо ён лічыцца першым стваральнікам Бібліі на беларускай мове на найноўшай нашай літаратурнай мове. Атрымліваецца, што перакладчык Бібліі на сучасную беларускую мову. І адзначым, што, канешне, пра гэтага даследчыка кажуць розныя спецыялісты. Цудоўныя відэо робіць, распавядае гісторык Андрэй Унучак. Антоній Бокун таксама пра спадчыну Лукаша Дзекуць-Малея кажа: «Я хочу звярнуць вашу увагу на цудоўнае выданне. Кніга, зборнік артыкулаў, які так і называецца Лукаш Дзекуць-Малей, пастар, які працягнуў справу з Карыны». Выдатнае выданне. І, канешне, прыгадаем, што нарадзіўся наш вядомы пастыр у 1888 годзе. Гэта быў такой слонімскі павет, вёска Вялікі Шастакі. Сёння гэта Дзятлаўскі раён. Ну і, дарэчы, ён быў ахрышчаны у мясцовым каталіцкім касцёле у акурат Дзятлаве. Нарадзіўся ён у сям'і настаўнікаў. Гэта быў настаўнік Мікалай і ягоная жонка Марыя з дому Тарасевічаў. І, на жаль, дзесьці ішоў 4-й год нашаму герою, але у яго паміраюць бацькі. Што здарылася, да канца невядома. Калі запытваліся ўжо ў сталым веку Лукаша Дзекуць-Малея, што адбылося, то ён адказу не даваў і толькі даволі працягла маўчаў. Бо было зразумела, што ён перажывае страту сваіх бацькоў. І таму ён выхоўваўся у іншай сям'і. Гэта была сям'я па прозвішчу Фунт, і яны былі таксама настаўнікамі. Можа, гэта і прадугледзела тое, што ён пайшоў вучыцца ўжо ў павятовую вучэльню ў Слонімі, а пасля ў настаўніцкую семінарыю і стаў педагогам. Адбылося навяртанне нашага героя, бо чалавек можа быць ахрышчаны, але сустрэча з Господам бывае ў пазнейшы час, бывае не ў дзяцінстве, бывае такім у веку дарослым. І ён служыў у арміі, это была Расійская імперыя, і фактычна ён сустрэў такіх прапаведнікаў, баптыстаў, і фактычна ў яго адбылося навяртанне. Ён сустрэў Господа, навярнуўся да Господа. І такая цікавая дата, што ў ноч з 31 снежня на 1 студзеня 1912 года ён прыняў воднае хрышчэнне ў Беластоку у рацэ Супрасаль. Вось літаральна ў навагоднюю ноч. Лічыцца, мяркуюць, што там на той час увогуле у гэтай зімой быў 40-градусны мароз, вельмі халодна. І яны адразу вось пасля гэтага хрышчэння такі апранулі кажухі, селі на воз і вярталіся ўжо да сябе пасля гэтай падзеі. І скажам тое, што Лукаш Дзекуць-Малей быў пастар такі гарячага сэрца. І ёсць такая згадка, што напярэдадні Першай сусветнай вайны ёсць такая мясцінка Лыскава, сёння гэта Пружанскі раён, і ён вось засталіся згадвалі такія ўспаміны. Напярэдадні Першай сусветнай вайны быў хтосьці з баптыстаў у ваколіцы Лыскава, вакавыскага павету. Лыскава наведаў брат Дзекуць-Малей, яны разам арганізавалі сход і абвяшчалі Евангелле, за што царскія жаўнеры іх арыштавалі і, прывязаўшы да сёдлаў коней, гналі да горадні губернскага горада.
Ёсць меркаванне, што можа не ў горадню іх гналі у вязніцу, у турму, а менавіта ў Берасце, у Брест. І гэта фактычна 120 кіламетраў ад гэтага Лыскава, велізарная адлегласць. Скажу толькі, што ў Лыскаве збярогся цудоўны касцёл з унікальнымі мілымі роспісамі, і гэта помнік 18 стагоддзя, які сёння знаходіцца, на жаль, у такіх руінах. Было б варта яго нейкім чынам аднавіць і зноўку захаваць. Чалавек гарачага сэрца. Калі распачалася Першая сусветная вайна і стаяла лінія фронту і недалёка каля Баранавічаў, і фактычна Лукаш Декуць Малей атрымліваў нават не то, што дазвола не было, але ён на свой страх і рызыку на ровары едзе з Берасця ў Баранавічы, каб наведаць вернікаў. І гэта было небяспечна, бо побач войскі, побач лятуць снаряды. І таксама прыгадаем, што яшчэ напярэдадні вайны ён атрымаў адукацыю ў Санкт-Петербургу, бо там адкрыты былі такія евангельскія курсы Івана Праханова для евангельскіх хрысціянаў. І вось адзін з немногіх, фактычна ледзь не адзіны беларус там быў наш герой, які наведвае курсы, захапляецца прапаведнікамі і ўрэшце рэшт сам прапаведвае ў Санкт-Петербургу. І шмат ён сведчыў пра Хрыста, і адна верніца з Берасця прыгадвае наступны аповед жонкі Лукаша Декуць Малея, Серафімы. Вот што яна прыгадвала пра свайго мужа. Аднойчы за пропаведь Евангелія яго, ляжачага, валаклі на вяроўцы за канём па вуліцах Санкт-Петербургу. Вот такая сітуацыя. Такая пропаведь у яго была, за якую давялося і пацярпець. Канешне, наш герой, так скажем, гарнуўся да беларускага нацыянальнага адраджэння і садзейнічаў для таму, каб была беларуская дзяржаўнасць. Бо фактычна ён быў адзін з лідараў беларускага нацыянальнага камітэту, і яшчэ прыгадаем тое, што ён фактычна быў старшынёй беларускай школьнай рады ў горадні. І таму такі перыяд 1918, 19, 20 год ён актыўна спрычыніўся да беларускага школьніцтва, бо ён жа педагог, і таксама садзейнічаў, каб выхоўваліся дзеткі беларусамі і каб Беларусь станавілася незалежнай краінай. Адзначым, канешне, пра Берасце, пра славутае Берасце, сёння гэта Брест, і ў гэтым горадзе ён пражыў 2,23 гады. І з 1921 па 1944 год. Найбольш шчаслівы перыяд у жыцці, можна лічыць, хаця распачаўся ён непроста. Памятаеце, калі гналі прывязанага да сёдлаў Лукаша Декуць Малея, ягонага сябра, то яны патрапілі ў Берасце і прыгадвалі, што горад быў вельмі такі прыгожы, вытанчаны, людзі багата апранутыя, а іх гоняць фактычна за пропаведь Евангелія. І як усё памянялася пасля Першай сусветнай вайны, бо ён прыязджае ў горад пасля войнаў, 21 год, і вось наступны ёсць згадкі, ўспаміны. Ён, горад Брест, Берасце, быў разбураны, спалены, брудны, няветлы, галодны. Абарваныя людзі з праваленымі вачыма, схуднелымі тварамі, рэдка перамяжоўваліся з ахайнымі фігурамі. Чорныя трубы, якія вытыркаліся, развалены і напаўразваленыя хаты сведчылі аб якасці сучаснай удасканаленай тэхнікі зброі. Усё было чужым і незнаёмым. Спыніўшыся на высокім мосце, даследчыкі мяркуюць, што найверагодна гэта Кобрынскі мост, і зірнуўшы на горад, я міжволі паддаўся пачуццю страху. Які спосаб лепш ужыць, каб зрушыць з места горад, што паміраў у грахах і зле? Голас Божы прамовіў мне словы суцішэння, падбадзёрыў, умацаваў і супакоіў мяне. Памаліўшыся, я скіраваўся на дадзены мне адрес, дзе жыла адна сястра з прозвішчам Тур, якая нядаўна вярнулася з Расіі. У яе маленькай хатцы і пачало прапаведвацца Евангелие. Гэтыя ўспаміны Лукаша Декуць Малея. Сёння мы скажам, што ёсць некалькі адрасоў, дзе размяшчаліся такія цэрквы, храмы, вось дзе служыў Лукаш Декуць Малей. І ўрэшце рэшт памяшканне вырашылі выбраць
большае, але гэта быў падвал. І фактычна такім падвальным памяшканнем на рагу тагачаснай Міцкевіча і Брацкай, сёння гэта вуліца Савецкая, дом нумар 13, непадалёку ад праваслаўнай царквы акурат вось у гэтым падвале размясцілася цэлы цэнтр. Вось, і гэта, як прыгадвалі цытата, пасля рамонту падвал стаў месцам для служэння, школы і кнігарні хрысціянскай літаратуры. І гэтае месца Малей назваў беларускай хаткай. Мы ведаем, што ў Менску было некалькі такіх беларускіх хатак, ну і такая ж з'явілася ў Берасці, ў Брэсце. І прыгадваюць, што хрысціянін Касперскі размаляваў гэта памяшканне мноствам малюнкаў, тэкстаў і тэксты святога пісання так, што нават усе сцены прапаведвалі. Ну, як часам людзі заходзілі ў храм, калі гэта не вернікі непасрэдна пратэстанцкай царквы, баптысцкай царквы, адбывалася даволі незвычайна. Як прыгадваў сын нашага героя Даніла, ён прыгадваў наступнае. Веруючых тады ў самім горадзе нікога не было. Ну, мы тут скажам, што можа наўрад ці гэта так, ну, але гэта ўспаміны сына. Тата іграў на скрыпцы. Нехта блізу праходзіць зазірне. А што гэта такое? А там тата ўжо вывесіў абвестку, што тут царква евангельскіх хрысціян-баптыстаў. А можа, зайсці можна? А там зноў граюць. А калі збіралася 3-4 чалавекі, тата пачынаў распавядаць ім пра Бога. Так вот людзі наведвалі гэты храм. Ну, але сітуацыя была непростая, бо фактычна над гэтым будынкам, над гэтым падвалам размяшчаўся гатэль. І шмат было розных наведвальнікаў, і чуліся крык, шум ад гэтых наведвальнікаў. І нярэдка, калі былі чутны спевы братоў хрысціянаў з падвалу, а гэта была глыбіня недзе на метр углыб, то, канешне, адбываліся здзекі. І ёсць такія ўспаміны, што былі шмат воклічаў кшталту. Дзе вы сабраліся? У яме. Ці не сорамна, богаадступнікі, храмы пустыя, а вы ідзеце да гэтых хрыстапрадаўцаў, апамятайцеся, яны ўсе загінуць. І пагражалі, канешне, расправай. І так сталася, што адзін раз учынілася такая расправа, месцічы, вось нейкая моладзь, не моладзь, але, ну, пэўна, што больш моладзь, хаця не толькі разбілі вокны, кідалі цэглу, ганак разабралі фактычна, камяні і цэгла ляцелі вось так, што вылецелі дзверы, раздзіралі кнігі. А вернікі ў гэты час, перапалоханыя браты і сёстры, стаялі на каленях, молячы Господа пра абарону. І толькі паліцыя 6 чалавек спыніла вось гэты гвалт, але ты, хто пагражаў вось вернікам, то казалі, што яны вернуцца і зноўку ўчыніць расправу. Так яно фактычна планавалі наноў гэта зрабіць. Памяшканне давялося пакінуць, тым больш, што так сталася, што і колькасць вернікаў ужо не змяшчала вось гэты падвал. І, канешне, місія была у брата Лукаша Дзекуць Малея даволі шырокая, і ў розных вёсачках, не толькі ў Берасці, і жыхары Вулькі Брэсцкай, Берасцейскай прыгадваюць да гэтага часу хлопчыка Петю, які ў дні служэння на просьбу Дзекуць Малея з даху аднаго з дамоў пастаянна цытаваў розныя евангельскія вершы. У тым ліку наступны верш. Это жыхары да гэтага часу прыгадваюць. З Евангелія Яна. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто веруць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Я скажу, што наш герой быў даволі творчы чалавек, бо ён быў дырыжорам, ён займаўся хорам, нейкі час іграў як актор у драматычным тэатры, любіў засяродзіцца і граць на піяніна. І, канешне, пры Дзекуць Малеі адбываліся нават шэраг курсаў. Гэта былі курсы пераплётнай справы, пчалярства. Ён жа стараўся пікавацца дзецьмі-сіротамі, якіх было даволі шмат, прытулак. Была магчымасць і накарміць людзей, які патраплялі ў складанай сітуацыі. Апроч іншага, Дзекуць Малей быў яшчэ такім даволі віртуозным скрыпачом.
І адметна, што ягоная скрыпка яна збераглася, і сёння іншыя такія цудоўныя выканаўцы граюць на гэтай скрыпцы, зберагаецца яна ў Берасці, у тых краях ягоных. І мы з вами можам пачуць цудоўныя такія струны, вось ігру гэтай скрыпкі «Дзекуць малее». Адзначым таксама тое, што казані, якія прамаўляў Дзекуць малей, яны былі адметныя, незвычайныя, яны былі вельмі энергічныя, вельмі эмацыйныя, і людзі выходзілі ў захапленне. Але чалавек ёсць чалавек, і каб не казаць, што Дзекуць малей быў ідэальны, бо ідэальны толькі Гасподзь мусіць, і то прыгадвалі, што яму было даволі няпроста рабіць тэматычныя казанні, бо думка скакала па розных тэмах, і часам сапраўды было складана у людзей запытацца, пра што ж ён прамаўляў, бо было ўражанне ягонай пропаведзі, але пра што было складана і паўтарыць. І таксама скажам, што некаторыя сцвярджалі, што яго была такая няздольнасць быць гнуткім, дамаўляцца, дзеліцца ўладай і ўспрымаць сітуацыю ў іншым, чым свой уласны ракурс. Бо ёсць такія крытычныя ноткі у шэраг, там, так скажам, не многіх, але ў успамінах такое ёсць. Адзначым, што погляд Лукаш Дзекуць малей меў адметны, бо ў яго і гэты погляд было цяжка вытрымаць. І нават казалі, што сапраўды, калі ён глядзіць на кагосьці, бо людзі нават і не вытрымліваюць, і вось, можа, не варта так моцна глядзець. І сапраўды адметны выгляд. Лукаш быў чалавек сярэдняга росту, валасы яго былі заўсёды зачэсаны на два бакі, асаблівую прывабнасць надавала густая шырокая барада. І, магчыма, праз гэта дзеці называлі яго Хрыстом. Канешне, павага да гэтага чалавека была вялікая. Фактычна ён наведваў многія вёскі, перш-наперш прыязджаў на хрышчэнне, на вянчанне. Яго прымалі з вялікім энтузіязмам, заўсёды дасылалі адмысловую такую павозку да яго. І калі наведваў гэтай сем'і, то ты лічылі за вялікі гонар. І адзначым, што ажаніўся наш герой на такой дзяўчыне з імем Серафіма, і ў іх стварылася даволі цудоўная сям'я. І адзначу, што Серафіма была цудоўная спявачка, і яна пасля дапамагала свайму мужу ў перакладзе Евангеліяў на беларускую мову. У сям'і нарадзілася 5 дзяцей. Гэта быў Лукаш, Лявон, які памёр у дзяцінстве, яшчэ ў Берасці, Даніла і таксама дочкі Серафіма і Лізавета. Мы прыходзім, дарэчы, нарэшце, каб распавесці пра галоўную справу, якой вядомы наш герой, гэта пераклады Евангелія на беларускую мову. І ў маіх руках знаходзіцца такое перавыданне кнігі, якое рабіў Лукаш Дзекуць малей, Новы запавет. І адзначым, што ён лічыў вельмі важнай справай выдаць Біблію на беларускай мове. І ён азначаў, што з 1920 па 24 год пераклаў 17 кніжак з польскай і расейскай мовы на беларускую. І азначаў, што для беларусаў важна гэтае беларускае Евангелие. А на той час панаваў шаблон, што калі насельніцтва, калі беларусы збольшага праваслаўныя ці каталікі,
то Біблію яны могуць прачытаць праваслаўныя па-руску або па-царкоўнаславянску, а каталікі па-польску, то навошта ім этой Евангелие па-беларуску? І людзі, ад якіх залежала гэта Евангелие, прыязджалі, меркавалі, разважалі. Вось, і ў біблійнае таварыства вось, казалі, што ўсё ж гэта важна рабіць. Бо фактычна прыгадвалі такі важны факт, што ў 1517 годзе для жыхароў гэтай зямлі Францыск Скарына выдае кнігу, і шмат, фактычна, шмат у чым на беларускай мове яна. І толькі праз 8 год аналагічнае выданне з'явілася на англійскай мове. І казалі, што важна, значыцца, падтрымаць беларусаў, каб было сваё Евангелие. І некаторыя пастыры казалі, што мы малілі Бога, вось, дайце нам новы запавет і псальмы на беларускай мове. Ён, Лукаш Декуць Малей, стварае пераклады гэтых Евангеліяў, а пасля, ўрэшце рэшт, асобным выданнем выходзіць у 1931 годзе вось новы запавет і псальмы. Выходзіць, дарэчы, у далёкай Фінляндыі, Хельсінкі, і даволі моцны наклад быў, даволі вялікі, 25 000 асобнікаў. І скажам, што гэта быў культавы пераклад, і ў многіх сем'ях выданне Декуць Малея захоўваецца як сямейная рэліквія. І азначым, што новы запавет перакладаў наш герой, але псальмы перакладаў ўжо не ён, а Агуста Розенберг, такая жыхарка Вільні. І каб уявіць, што гэта за пераклад, хочацца прыгадаць некалькі радкоў з гэтага Евангелія, як яны гучаць. Да прыкладу, момант, калі Христос шоў па вадзе, і яго ўбачылі вучні. Яны ж, угледзеўшы яго, ідучы па моры, падумалі, што гэта здань, ды загласілі. Бо ўсе бачылі яго і спалохаліся. Дык ураз жа прамовіў да іх і сказаў ім: «Схамяніцеся, гэта я, не бойцеся». І ўвайшоў да іх у човен, і вецер заціх. І яны цераз меру здумеліся у сабе і дзіваваліся. Вось гэты такія мілыя радкі, адметныя па-беларуску Декуць Малея. Праца гэта вялася з Антонам Луцкевічам, славутым нашым дзеячом, адзін са стваральнікаў беларускай дзяржаўнасці. І літаратурнай праўкі акурат рабіў Антон Луцкевіч. З вялікай стараннасцю рабіў гэтую працу. І, канешне, скажам, што першае выданне вось гэтых новага запавету і псальмаў выйшла пад праваслаўным крыжом. І гэта не выпадкова, бо фактычна было разуменне, што пераклад не мусіць быць вузкаканфесійным. Ён для ўсяго насельніцтва. І дапамагала вельмі актыўна перакладаць, дапамагаць, вычытваць, так скажем, перапісваць жонка Декуць Малея Серафіма. І засталіся сваякі Серафімы, прыгадвалі наступныя радкі, цытата: «Калі Серафіма Адамаўна пасылала пераклады кніг новага запавету на карэктыроўку Антону Луцкевічу, то матэрыялы вярталіся назад практычна ў першапачатковым выглядзе. Гэтак якасна яна выконвала сваю працу». І перавыданні гэтых кніг адбываліся ў 1948, 85, 1991 годах, і ў наш час, у нашы гады таксама ёсць перавыданне. Таксама скажам, што надышла перыяд Другой сусветнай вайны, складаны час. І ўрэшце рэшт, калі савецкія войскі ўваходзяць у Брест, то ўсё ж няўрымслівы характар Лукаша Декуць Малея, ягоны такі паводзіны, ягоная адкрытасць, ягоная шчырасць, ягоная, часам такая бескампраміснасць прыводзіць да таго, што ён патрапляе ў вязніцу, ў турму, вось, і ў чэрвені 41 года фактычна ён атрымлівае смяротны вырак, то бок мусіць загінуць смерцю. І так сталася, што пачатак зноў вайны ў 41 годзе уратаваў яго ад гібелі, але надышоў ўсё ж ўсё роўна непросты час, нацысцкая акупацыя. І ў той перыяд ён пачынае пераклады, або працягвае пераклады ўжо старога нават запавету. А адзначым, што ў той час пераклады старога запавета ў нацысцкай Германіі былі забаронены, бо па факце лічылася, што стары запавет гэта вельмі шмат пра габрэяў, пра габрэйскую веру. Вось, і, канешне, Лукаш Декуць Малей у гэты час перакладвае стары запавет, да прыкладу, кнігу Эклезіаста.
В 1944 годзе ён, памятаючы пра той смяротны вырак, які яму рабілі, ён пераязджае на захад і ўрэшце рэшт апошнія такія дзесяцігоддзя, можна лічыць, ягонага служэння праходзіць у розных гарадах Польшчы, гэта Беласток, гэта Гданьск. І ў Гданьску ён і памірае. Сёння ў гэтым горадзе ёсць вуліца, дзе Куцьмалея, а на мясцовых гарнізонных могілках пахаваны ён сам. Калі хто будзе на моры, калі хто будзе ў Гданьску, то не прамініце наведаць магілу дзе Куцьмалея, вось нашага славутага дзеяча. Сям'я дзе Куцьмалея таксама зведала шэраг непрыемнасцяў, бо фактычна родны, блізкі і жонка Серафіма, жонка нашага дзеяча, атрымалі высылку ў Казахстан і пэўны час мусілі знаходзіцца на гэтай высылцы, і толькі пасля ім давялося вярнуцца і сям'я ўзнавілася. Адзначу такі кранальны ліст Лукаша дзе Куцьмалея. У 1951 годзе ён пісаў з Беластоку ў Гданьск да сваёй сям'і. Такія радкі: «Вельмі прашу ўсіх, думайце добра, шануйце, любіце, мілуйце адно аднога, бо толькі з Божай дапамогай мы засталіся жывымі на гэтым свеце». Да жонкі пісаў: «Трымайся, не маеш права саслабець. Мусіш набірацца новых сілаў, мая каханая. Прыціскаю да майго збалелага сэрца цябе і ўсіх маіх дарагіх: Дзенюсечка, Лілюсеньку, Серафімачку, Эдзічка і ўсіх прыяцеляў і непрыяцеляў. Вітаю і жадаю Божага дабраславення, смела наперад, гледзячы на збаўцу Ісуса Хрыста». Такія кранальныя радкі для нас таксама маюць значэнне. Хочацца завяршыць такімі радкамі, дзе Куцьмалея, наступнымі. Ён казаў, што Гасподзь гэта ёсць еднасць, у галоўным, у другасным вольнасць, а ва ўсім любоў, бо і Бог ёсць любоў. І казаў: «Няхай жа і запануе усенька ў нашым народзе, каб ён, Гасподзь, Бог, мог нарадзіцца ў душах многапакутнага беларускага народу, і каб у цемры убачылі святло таго, хто так цяжка пакутваў, каб людзі з яго сілаю ўсё перамаглі і сталіся яго дзецьмі». Мы мусім памятаць Лукаша дзе Куцьмалея, ягоную працу, ягоную руплівасць, ягоную працу для таго, каб мы маглі разумець Слова Божие, чытаць Біблію па-беларуску, і давайце шанаваць імя гэтага дзеяча разам, памятаць пра яго і трымацца Господа. Дзякуй вялікі, з Богам. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.